Вітаночки, хлопчики і дзяўчынкі. Сёння мы будзем працягваць гуляць у Hollow Knight. Мы зараз у пошуках гэтага дадатковага контенту праз тое, што трэба знайсці канцоўку, якая адпавядае рэчаіснасці, не лёгкую канцоўку ўжо, которую мы прайшлі, а эту складаную. Для гэта трэба будзе бадзяцца шмат і ведаць, што дзе рабіць. Вось, але ж у выходных, мне здаецца, мы шмат часу, гэта было в офлайне, а я шмат часу пабадзяўся па Hollow Knight'у, пазмагаўся з двумя ворагамі. Адзін вораг быў у горадзе Злёз, мне здаецца, і другі быў вось у самым ніжнім закутку, які дае нам прайсці да Белага палацу. Гэта вось. А такім чынам у гэтым палацы я здолеў прайсці праз асноўны гэты палац, але ж там же таксама мне адчыніўся шлях болю, які я не здолеў пакуль скончыць, і сёння, мне здаецца, будзе стрым вельмі доўгі, дзе мы будзем бадзяцца і спрабаваць гэты апошні рывок зрабіць. Я не ведаю, атрымаецца у нас ці не атрымаецца. Такім чынам будзем сёння увесь дзень з адной лакацыі гэтай бадзяцца, і ўвогуле незразумела, ці здолеем мы гэтую частку прайсці ўвогуле. Так, дайце я зраблю апошні налады і будзем туды пачынаць. Ну, хто будзе глядзець, будзе разумець, наколькі гэта складана ці не складана, але па маім адчуванням гэта ўжо складанне за Silksong увогуле, але ж кажа, што гэта дадатковая якаясь частка з гэтым шляхам болю, але ж гэта сапраўдны платформер, які і я ненавіджу. Мне здаецца, было б штосьці прасцей, было б болей прыемна штосьці з гэтым рабіць. Таму што я ўжо шмат гадзін спрабаваў гэта прайсці, і ў меня ніяк не атрымалася нават дагэтуль. Будзе сёння гуляць моўчкі, спрабаваць сканцэнтравацца і ўсё ж такі якімся чынам рабіць гэты апошні рывок цягам, можа, 2 гадзін, а потым, мне здаецца, мы скончым на гэтым.
Здаецца, калі больш гуляеш гэтую частку, ці меней у цябе штосьці атрымліваецца.
О май гад. Не кажыце, што гэта трэба яшчэ спачатку рабіць. Што гэта такое? Такім чынам вы кажаце, што трэба ўсё спачатку рабіць? Навошта? Да, капец. Хто гэта прыдумаў? Ці вы думаеце, што я вельмі хутка это зноў прайду?
Зробили худкий шлях, ні. И там где КамАЗ. Я вот в эту локацию не пойду. Я б тоже не пошел бы. Коли ведав, что тут такий жах. Але коли я змагався з ворогом, не з ворогом, мені здається, коли ти основний шлях проходиш тут,
Ты такі, а чаму я не зачынілі навокал гэтую лакацыю, калі ж ты ўсё ж тут дайшоў. І маё гэтае ўсё любопытство, яно давяло да таго, што я пачуў пра гэты шлях болю, пайшоў, загугліў, дзе гэта, і вось. І навошта гэта трэба, я не ведаю. Ну, самае цікавае, не ведаю, ці бачыў ты ці не, што мы-то шлях гэты прайшлі нават. А ў канцы наўпрост аказалася так, што там яшчэ і бойка ёсць. І я такі, ну, я нават паглядзеў, колькі гэты шлях, калі праходзіў, колькі ён па часе займае, там амаль 3,5 хвіліны, калі ты можаш гэта узахлёб гэты прайсці. І там чэл, які там самы, гэта, мне здаецца, 7 гадоў было, які відэа па гэтаму шляху болей выкладываў. Там бачна, што ў канцы зафейдзен гэты момант, і ён там б'ецца на арэне. І я разумею, што чаму ён падрэзаў гэта відэа, таму што ён так радаваўся, што прайшоў гэты шлях болю, апошнюю пляцоўку, а потым, мне здаецца, што не здолеў з першага гэтага разу ўсё ж такі перамагчы на гэтай арэне. І таму гэта там абрэзана гэтае відэа. І тут таксама, што у мяне адзін раз атрымалася нават зараз у запісу у гэтым стрыме гэтую апошнюю пляцоўку здзейсніць, але ж і самае балючае, што цябе ж укідваюць у самы пачатак гэтага шляху болю. І я не ведаю, тут добра, што тут ёсць хуценькі, што ты разламліваеш, то есть гэта не поўны шлях, а яго частка. Но я не памятаю, наколькі далёка зараз і наколькі складана, каб дайсці да гэтай апошняй пляцоўкі. Такім чынам, гэта сапраўднае месца для тых, хто, для якіхсь, мне здаецца, гікаў, таму што мне не падабаецца такое. Нават у апошняй пляцоўкі такім чынам зрабілі, што што табе трэба нават як-то працаваць на ударных інструментах. Ну, наўпрост ведаць, калі што націскаць, ну, такім чынам, што у меня нават нервовая сістэма, яна збаіць часцей, нават яна не на 100% здаровая, таму мне у разы цяжэй кожным разам усё тое ж націскаць, і гэта ўсё робіць напругу на нервовую гэтую сістэму. Але ж ёсць жаданне гэтае прайсці. Я не ведаю, ці атрымаецца гэта на гэтым стрыме, ці не. Можа, нават у офлайн атрымаецца. Але што рабіць? Такі наш шлях. Такая наша дарога.
На гэтым шляху аўтаматычна душа аднаўляецца, ці гэта нейкая здольнасць? Мне здаецца, што тут зрабілі такім чынам, зараз я вось памру, пакажу тебе. Ёсць, канешне, я нацапіў на сябе, ёсць амулет, які пры пашкодзе, ён вяртае тебе частку душы, нават мне здаецца, у гэтым белым палацы ён вяртае больш. А тут ёсць такія вось закуткі, дзе ты можаш таксама набыць душу, і я ўсё роўна нацапіў на сябе гэтыя моцнае аддаўленне здароўя ў 2 адзінкі, і такім чынам, нават калі ты атрымліваеш пашкоджанні, тады тебе не так шмат часу, то есть ты можаш вабіць, не вабіць, а не шмат часу гэта затрачае, каб адхіл рабіць гэты. Вось, но тут ёсць гэтыя помнікі, якія аднаўляюць тебе душу, каб ты мог такім чынам не моцна пакутаваць, не вяртацца да лаўцы. Але ж гэты медальён на пашкоджанне, які таксама аднаўляе душу, ён трохі дазваляе тебе не так часцей бегчы да гэтай статуі, каб свой час гэта затрымаць. Не ведаю дакладна, ці я распавёў ці не. Ну вось так. Все зрозуміло, дякую. Так. Я нават не ведаю, я памятаю, што калі я праходзіў першы раз гэты шлях болю учора, мне так, як это казаць, здавалася, што тут толькі 3, мне здаецца, самыя такія пакутлівыя часткі, а зараз я штосьці нават кажу, што нават кожная частка яна пакутлівая. Вось, но з апошняй нішто не будзе якога параўнання з апошняй, таму што на апошняй гэта якийсь нават жах там. Ну, для мяне сапраўды гэта так. Але на такой лакацыі можна трохі паадпачываць. Гэта, мне здаецца, з гэтымі пчолкамі металёвымі прыемней, чым там бадзяцца, калі ёсць. Калі яны статычныя, то гэта прыемна, а калі там дынамічныя па таймінгу трэба, то гэта яшчэ складаней. Сёння у нас будзе доўгі медыцынны стрым. Мне здаецца, не так шмат я буду распавядаць, а буду больш тут у гэтым платформінгу паглыбляцца. Вось там нават гэта ёсць месца, дзе на маленькі піксель тебе заўсёды чапляе. Это называю паркур. Ну, сапраўды. Я просто глядзеў шмат, ну так, калі назіраў там відео на ютубе, у тиктоку,
что мне не падабаецца такое вось паркурнае задротце такое. Я разумею, мне здаецца, гэта для людзей, у якіх усё ў парадку з нервовай сістэмай. Мне так па здароўю не вельмі ў парадку з нервовай сістэмай, і ты павінен кожны крок, мне здаецца, тут шмат час вабіць, но і гэта не вельмі прыемна. То есть ты у адной той ж гуляеш вельмі доўга і вельмі шмат. Канешне, хто можа прафесійна гэтым займаецца, таму лягчэй. Ці хто гуляў у там Super Meat Boy или яшчэ якісь платформеры, мне здаецца, на мабільных прыладах быў свой час, да можа і таксама зараз папулярны гэты Dash, як это называецца, з гэтым кубікам. Для меня гэта просто не самая прыемная частка. Але ж, калі ж нас мы ўжо сюды патрапілі, то хацелось бы, канешне, гэта ўсё прайсці. І здаецца, што не занадта складаным, але ж тебе патрэбна час і шмат гадзін. Каб гэта здзейсніць. Пасля на выходных я таксама гуляў, нават у меня зараз вялікі палец баліць на джойпаде, тому што вельмі часта прыходзіцца націскаць. Трэба было другі прыжок рабіць, таму што ён нам патрэбен, каб прайсці далей. Галоўна не запамятаць, што калі ў цябе не вельмі шмат здароўя, нават калі засталася адзінка, то не забыцца падлекацца такім чынам, каб зноў не пачаць з самага пачатку. Мне здаецца, што другое месца па складанасці, калі я не памыляюсь. Или я ўжо не памятаю.
Мне просто цікава, як яны гэта яшчэ тэставалі, гэты ўвесь шлях. Ці гэта яны давалі QA-шы, якія гэта ўсё тэсцілі, ці якімсь там аматарам гульняў казалі, ну што, як тебе тут? Яны такія, так, гэта сапраўды круто, пакутлівыя гэтыя ўсе дзеянні трэба рабіць. Так, у нас стало 2 адзінкі, давайте, можа, падхілімся тады. Я нават думаў, можа, ўсё ж такі гэта ўсё офлайн рабіць, таму што у які гэты сэнс, але ж трэба гэты графік наш стрымаў пакуль падтрымліваць, таму я вырашыў, што нават можна гэта рабіць і онлайн. Але ж калі ты робіш гэта онлайн, тады яшчэ складаней. У якийсь там момент можна канцэнтравацца. Ну, мы будем сёння так пагуляем, не ведаю, яшчэ 2,5 гадзіны. Калі атрымаецца, то тады атрымаецца, калі не, тады наступным разам будем глядзець. Так, это мой крик чайки был зараз. Треба было не прыгаць, а ісці да гэтага маленькага. Ну, можа, я штосьці ў Сілксонгу не пабачыў, але ў Сілксонгу такога не было. Можа, гэта будзе ў DLC, калі яно будзе. Таму што, мне здаецца, шлях болю таксама з DLC прыйшоў. А можа, я памыляюся. Гульцы пасля асноўнай часткі такія, мы недастаткова пакутвалі, нават вярніце нашы грошыкі, вярніце нашы пацеркі, а распрацоўшчыкі такія, ну вось вам трымайце. І не такія, о, да, о, дзякуй вялікі. Гэта тое, што трэба. Блин, цікава, што як гэта ўсё ў 2017 годзе адбывалася, так? Это прайшло праз мяне, на жаль. А я учора бачу, як у Сілксонгу у Nameless Town прабіраліся наверх, таксама складана, я б не змог. Мне здаецца, змог бы, гэта, мне здаецца, праз гадзіны гульні практыку абы час быў, мне здаецца. Калі шмат гуляеш, тады і ёсць гэты якісьці невялічкі скіл. Ну так, ну там складана, у гэтым тауэры таксама было. Але ж мне, можа, ці моя памяць так хутка сціраецца, ці што. Я калі от зараз гуляю у платформер у Hollow Knight, мне здаецца, што тут складанне ўсё ж такі зроблена. Ну, можа, гэта проста з DLC, а я зноў кажу, што прыйшло. Можа, у Сілксонгу таксама будзе якийсь такі платформер з какими-то пакутамі на некалькі гадзінаў. Ну яшчэ
Это стальная душа. Это ж так само, мне здається, ну, для тих, хто любить челленджи. И я ж стальную душу нават и не глядел, потому что я не такий упартый. Не ведаю, може калісьці просто паглядзець там, наколькі там складана, але ж нема пакуль жадання. Калі ты ўжо бачыў амаль весь контент і тебе прапаноўваюцца за адным жыццём там праходзіць гэта ўсё, мне здаецца, гэта не для мяне. Так, стрімерка казаў, што для яе белы палац быў усё ж складаней, чым неймліста. Ну так. Згоден са стрімеркай. А што за стрімерка, можа, я ведаю? Можа, гэта белы эш праходзіць? Вот я пра стрімерку ведаю только пра бел эш, што яна зараз з Філксом праходзіць, і Міхась, што таксама не абодвух. Але ў яе там не было бясконцай магчымасці лікавацца, так. Ну там, здаецца, і можа не трэба бясконца лікавацца, там усё ж такі ты больш там праз лаўкі ідзеш, не так далёка. Праз лакацыю, мне здаецца. Але я ўжо не памятаю, трэба паглядзець. Тут напрост, если калі б гэта лікаванне не было, тады гэта было яшчэ на мільён гадзін. І мне здаецца, толькі ўжо не ведаю. Людзі з звышздольнасцямі маглі б гэта ўсё здзейсніць. З другого боку, калі ў тебя добрая нервовая сістэма, калі мозг вельмі хутка рэагуе і падае сігналы да тваіх пальчыкаў, ручак, тады у тебя можа і няма гэтых складанасцей. Ну і ў той час тут наўпрост таксама, што я гуляю на ТВ не праз кабель, тады тут ёсць некія маленькія джетлагі у якісь там моманты, і ёсць гэта затрымка невялічкая, і можа быць таксама гэта уплывовая у гэты адваротны бок не вельмі добра. Мне здаецца, ёсць яшчэ і складанне платформінгі, цікавыя відео гэтыя наконт там Mario Bros, мне здаецца, там, дзе ты нават вось я нават не ведаю, як гэта распрацоўваецца такім чынам, што тебе кажуць, вось мы тут запраграмавалі такім чынам, што ты ў гэты момант ты павінен націскаць вось на кнопкі вось гэты момант толькі. Так, і у тебя няма ні прадыхаць, ні другі там маленькае вакно гэтых момантам, каб націскаць.
І я нават гэта не разумею болей. Якісь людзі могуць гэта нават і здзейсніць. Таму, можа, і як-то Hollow Knight гэта не тое, дзе сапраўдныя геймеры там пакутваюць. Мне ўжо цікава, а што там далей, таму што я ўжо не памятаю па гэтаму шляху, ці будзе там гэта апошняя вельмі складаная частка, ці што яшчэ. Не атрымліваецца пакуль гэту дырку патрапіць. Нават нос зачесаўся так. Я заўважыў, што заўсёды тут якісь качэлі атрымліваюцца, калі ты нават амаль што прайшоў якийсь закуток,
Тады потым ты дэградуеш моцна. Такім чынам тебе нават не атрымліваецца яе сярэднюю частку прайсці. Чапіўся рожкамі сваімі. Пра што я і казаў, так? Што тут нават можаш і загуляцца і забыць, што ты яшчэ патрэбна лікавацца цябе. Добра, так. Пачнем спачатку тады. Ну і разнообразие будзе. Так, шлях болю. Ну, вядома, што шлях болю.
Так, і ось ми тут вернулися. Так. Главное не забываться ликоваться. Так. Так, здорово. Да, добрый день, подар гулец. Так, танушки. Як маєтеся, як ваші справи? Ми ось тут. Я не ведаю. Медицинними речами займаємося. Глядим одно і те ж, робим одно і те ж. В терапинках розважаємо про життю. Як так сталося, як так опинулося, що ми тут якісь речі робимо. Потиху сяджу, роблю поки ролик для білорусізатора. А у тебе що тут? Цікаво, добре. А на якого білорусізатора ти робиш? Було б цікаво довідатися. Ми тут ось, я кажу, що бадяємося. Бадяємося з Воломнайтом. Спробуємо довести шлях болі до його логічного завершення, коли атрымаецца, і далей по контенту ісці, але выйсці з гэтага белага палацу, каб паглядзець, што там далей. Так што не разнастайны сёння контент будзе. Але як ёсць. А завтра уже будзе рэліз, там будзе зразумела. А, не хочаш распавядаць? Добра. Будем тады чакаць, каб паглядзелі, каб інтрыгу можна было затрымаць. Надоечы выпустили беларусізатор для пік. О, так, я бачыў. Это файна. Трэба будзе усталяваць. Мне здаецца, мы вельмі часта з маімі роднымі і сябрамі гуляем у пік. Нам вельмі падабаецца глядзець, як там якія старэчы завуцца, перакладзены на беларускую. Цікава. Усталяваць, паглядзець. Але ж на гэтых выходных мы таксама гулялі у рэпа. Я ведаю, што таксама ёсць беларусізатар, можа таксама усталяваць, паглядзець. Вельмі файна, што гэта ўсё трымае розвід гэтымі перакладамі, каб было прасцей і якасней
чытаць гульні на беларускай мове, сабе новыя словы таксама вывучаць і гэтак далей. Гэта ўсё пашырае веды і робіць мову больш, мне здаецца, багатай у выкарыстоўванні. Так, ну, нейкае развіццё есть, галоўна такое падтрымліваць. Ну так, з падтрымкай, мне здаецца, тут не моцна з нашага боку, таму што, мне здаецца, амаль што не ўсім беларусам гэта цікава, а нават у нас невялічкі гэты народ з гэтым моўным, так, амаль што там 10 мільёнаў, і зараз там палітычная сітуацыя складаная. Не ведаю, калі нават з Польшчы рабіць якісь рэчы, яны вельмі доўга далятаюць да беларусаў у Беларусі. Ну, я кажу, што гэта цяжка. Нават, мне здаецца, я чытаў, як-то яго завуць, хто робіць у міністэрстве субкультуры, што там у трэці, мне здаецца, кажа, што цяжка гэта ўсё прасоўваць, трэба, як там, мне здаецца, самім крэатарам шукаць, як гэта манетызаваць, падтрымліваць, каб не загубляць гэты запал на вырабніцтва, таму што нема, цяжка знайсці гэтыя грошы на ўсё гэта, таму што таксама абрабіць якасна трэба і ўсталяванне, і ўсё гэта далей рабіць так, да кшталту. Вось, такім чынам, мне здаецца, што як-то стрымер падтрымлівае стрымера, ось у гэтым накірунку, пакуль рухаемся, кругаварот гэтых падзяк і гэтых всех рэчы. Ну, можа быць, калісьці прыйдзе час і вот, мы дайшлі да гэтага, да самага пакутлівага месца усей гульні. Трэба якісь-то фонд, мне здаецца, на гэта рабіць. Ну і можа, калі гэты контент будзе яшчэ і такі гуманістычны, мне здаецца, накірунку, таму што, ну, не ведаю, вельмі шмат контенту, які з гумарам ідзе зараз, не беларускі, мне здаецца, это і таму шмат чаго там, не ведаю, там палітызаваных, там YouTube каналаў, там все яны такія вельмі сур'ёзныя, але ж не маюць якогось больш нізкага, мне здаецца, контенту на гэта ўсё, ну і якаснага, відаць, таму што трэба канкурыраваць і з расейскімі, і з украінскімі творцамі, у якіх вельмі вялікі, ну, па колькасці і па грошам ресурс. А мы, беларусы, вось так б'емся. Ну, у нас ёсць свой стендап, это ты можа пра локал, так, кажаш? Ці яшчэ ёсць якісьці стендап? Ці гэта іранічна так ты распавёў? А, ну так, пра локал. Ну, файна так, што мне падабаецца локал, што яны робяць, што гэта ўсё ж такі штуршок і накірунак у гэтую всю нішу. Падабаюцца там гутаркі на беларускай, они таксама, ну, гэта мультимоўны такі вось праект,
дзе ёсць месца беларускаму, гэта смешна. Вось, і гэта нават па іх соседкам глядзіш і папулярна нават. Конечно, ну гэта ўсё, мне здаецца, ішло спачатку там з Амерыцы, потым ну гэта з ліберальнага сусвету вольнага, потым прыйшло ў Расію, а ў Беларусі так і не дайшло, все ў Беларусі глядзелі все расійскае і так далей. Не ведаю, як так атрымалася, але ж тут штосьці нават атрымалася. Можа, мне нават гэта падабаецца ў якісьці чынам і разважаць, і казаць штосьці, і гэта ўсё медыцынныя рэчы прыходзяць, і ты нават ці атрымалася, амаль што атрымалася прайсці гэту складаную частку, тому што я затраціў на яе шмат гадзін. Зараз нават і было блізка, що цікаво. Ось, ну, будем зараз цягаваць глядзець. Ось, а наконт беларускага стрымінгу, мне здаецца, зусім там як не шмат. Можа, проста не шмат людзей ведаюць пра гэта, і ўсе глядзяць пра расійскае зараз. Але калі глядзіш на трэц, тады там шмат беларускамоўных пішуць, і шмат людзей у Беларусі гэта прасоўваюць. Ну, можа, праз некалькі год будзе больш шпільны ахват, а так, ну, я не ведаю. Можна яшчэ, ну, шмат чаго рабіць у накірунку гэтым і развіваць. Таксама рабіць можа всякія геймджэмы, але ж зноў не так шмат беларусаў у свеце. І у беларусаў пакуль галава забітая. Ну, не ведаюць, але калі кажаш звычайна, калі бачыць лічбу ў 10 гледачоў, то адштурхоўвае тыпу. Ну, мне здаецца так, тут зойдзеш да якогось украінскага ці расійскамоўнага там стрымеру, нават сярэдняга ці маленькага, там бачна, што нават там пад 100, так, гледачоў там, ну, вельмі шмат. А так на беларускага зойдзеш, таму што гэта будзе, ну, заўсёды там у 10 разей менш, і гэты вось эфект, што гэта амаль, здаецца, ну, амаль што не папулярна, але ж у адсоткавым такім, ну, у адсоткавых лічбах гэта там занадта, калі там у чалавека там 10-20 на стрыме людзей, гэта кажа, што гэта, ну, папулярны у свой час, ну, у сваім сегменце, так. Ну, да, шмат глядзяць на лічбы, але не разумеюць, што дамагчыся такіх лічбаў гэта немагчыма у Беларусі, таму што, ну, калі глядзець там нават камусьці цікава у галіне там геймдэву у гульнях, гэта будзе якісь там адсотак, я не ведаю, 5% і так далей. І сколькі гэта з тых 10 мільёнаў, а можа зараз і менш людзей. То есть гэта все статыстыка. Статыстыка такая, мне здаецца. Таму трэба рабіць, наверное, для сябе спачатку, а там ужо можа штосьці і прыйдзе. Лісці.
будуць глядзець, напрыклад, не тэлевізор там шмат, а не ведаю, там YouTube, стрымінгавыя якісь сервісы і гэтак далей. Не тиктокі зарубежныя, штосьці свае. Мне ж не падабаецца, што ў твічы, у стрымінгу нават пры невялікай колькасці людзям, якім гэта падабаецца, гэта заўсёды лампава, і тебе не трэба, калі шмат людзей, ты, можа, там трохі ў тебя працуе гэты фільтр, так, там, што ты кажаш, каму кажаш і гэтак далей. І ты, кіруеш, можа, так, масамі, там, калі так распавесці. І кантынгент, мне здаецца, калі гэта масава, то ты разумееш, што гэта розныя людзі. Вось, а калі ты маленькі стрымер, калі ты знайшоў сваіх, мне здаецца, сваіх гледачоў, то яны, часцей такія ж, не такія ж, але ж частка адукаваныя, там яшчэ гэта беларусы, то я ніколі там не заўважаў, што гэта дзесьці штосьці там хтосьці кагосьці абражае, контент там уходзіць там якісь там трэш-контент і гэтак далей, і гэта прыемна, у такім асяроддзі штосьці рабіць. Пакуль паспяховы гэта паспяховы кейс, які адбыўся ў Ютубе ў стрымінгу, гэта, мне здаецца, у Рудзі, там больш такі, што ён нават у накірункі гэта супрацы, так, вывеў і робіць цікавы контент, гэта на ўсё гэты час, робіць і не адзін цікавы контент, то есть шмат высілкаў ён туды паклаў, але ж гэта паспяхова, што ён з гэтага можа саме і грошы набываць, і сталяванне рабіць, і рабіць гэты якасны контент, развіваць гэта прафесійна, то есть у него гэта все на такім прафесійным узроўні, што гэта вельмі прыемна глядзець, і нават, я не ведаю, цяжка канкурыраваць і нават расійскім, здаецца, блогерам ці украінскім, то есть гэта вау. Захапляюся Рудзі. І таксама шмат жа іншых стрымераў, якія робяць гэта якасна, робяць гэта прыемна, весела. Там Мсціслаўская богема, здаецца, Шагрэль, шмат такіх стрымераў. Тут твіцеры шмат, хто што робіць. Нам застаецца толькі атрымліваць фан ад таго, што мы робім. Гэта ўсё ў якісь бок накіроўваць. Нават можа, калі мы кажам пра дзейнасць якуюсь камерцыйную, гэта можа выйсці потым на якісь там таксама там бізнесовыя, всякія пляцоўкі. І можа у канцы канцоў напрост гэты беларускі сегмент стрымінгу, гэта супольнасць, яна аб'яднаецца і напрост там будзе рабіць якісь рэчы, які у камерцыйным, мне здаецца, плане там, напрыклад, вабіць івэнты якісь дадатковыя, там распрацоўваць платформы і гэтак далей, якія больш уже будуць не то, чтобы глядзець так, а там прыходзіць, набываць сервісы і такім чынам
Ну, вот я копейку якусь мець. То есть у стрімінгу гэта, стрімінг, мне здаецца, гэта больш пра масавасць, гэта не пра тое, што у меня вот ёсць ідэя, можа нават паспрабаваць, я не ведаю, калі Silksong скончыцца, пачаць, можа, таксама якісь стрымы на распрацоўку ці на якісь вось курсы, можа, распрацоўкі. Не ведаю, ёсць жаданне, можа, нават паспрабаваць зрабіць гульню на беларускай мове, невялічку там, і гэта такім чынам твае скілы яны падыме, і можа шмат даведаешся пра гэты сусвет распрацоўвання гульняў. Напрыклад, там заспампаваць на itch.io, зрабіць там англамоўную якуюсь таксама лакалізацыю, і вось такім яшчэ чынам камерцыйна можна прасоўваць, мне здаецца, беларускі контент, калі ты робіш гульні на беларускай мове з дадаткам там украінскай ці ангельскай, пра цябе будуць нават і з другога сегменту ведаць, казаць: о, ты там зрабіў там гульню, і пры гэтым гэта быў беларускі распрацоўшчык беларускай мовы у гульні. Мне здаецца, гэта пакуль над ніша гэта не занята. Ёсць гэта там, не ведаю, я нават не ведаю, там World of Tanks, які быў у Менску, ці ёсць нават там беларуская мова у гэтым всім, ці гуляюць там нават. Ну, гэта буйны распрацоўшчык, здаецца, што ён і на англамоўны сектар, і на рускамоўным накірован. А вось, можа, у Індыі, у невялічкіх, тады, можа, і у невялічкіх там супольнасцей і распрацоўшчыкаў інды гульні, яны могуць таксама заляцець. Як у свой час там залятаюць, напрыклад, там уже забыўся, як завуць, але я шмат глядзеў інді-хорараў, напрыклад, там з кітайскай канторы ці японскай канторы, уже не забыўся, як кажуць. Але ж яны выстралілі, і атрымалася, што пра них усе ведаюць нават у вялікім англамоўным асяроддзі і чакаюць гульняў. Ёсць камерцыйна-паспяховыя сторы. Моя улюбленная частка шляху болі, якая трымае гадзіны. Мне аднойчы атрымалася яе прайсці сёння, але я не ўпэўнены, што
я здолею яшчэ раз это здзейсніць. Я нават здолеў. Ой, а што з вами тут рабіць? Колькі у вас хп? Ой-ой-ой. Ну ось так, хутка тебя забіваюць яшчэ там. Я нават не разумею. Так это тыя ворагі, якія тут збадзяліся, мне здаецца, яны не занадта складаныя, і ось толькі іх два. І што гэта так? Можа взяць все ж таки і зараз прылады якісь. Ой. Навошта не дадалі ворага ў канцы гэтага шляху? Я не ведаю. Ці там трэба скокваць хутка? 2 адзінкі нават здароўя яны можа і нам не трэба іх узяць. Можа ўсё ж таки взяць узмацнення вось чарамі. Вось калі б там мы здолеем взяць з душой поўнай прыйсці, паглядзець, можа душа нават можа забіць хуценька аднаго ці дваіх з гэтым усім. Вось гэта можна ўзяць. І такім чынам усё, так? Трывалае цела. Ну, гэта... Мне не падабаецца такое. Гэта што, я павінен зараз 3-й раз гэты шлях болю яшчэ раз праходзіць? Можа будзе увесь гэты тыдзень гуляць кожны дзень з панядзелка па пятніцу. Я начапіл не то, што трэба. Не трэба браць гэты чорныя ніці, таму што яны губляюць тэмп. Я забыўся пра гэта. Так, это прыбярэм. Можна ўзяць тады вось на споры, можа быць дадатковыя пашкоджання ворагі атрымаюць.
было потым відео на ютубе, щоб глядзець, колькі там каштуе гэта дэмэджу на той арэне, каб разумець, колькі там трэба трымаць тыя пакуты, ці хуценька можна забіць ці не. Так, а колькі ўвогуле тут 4 яны кажуць, так, здаецца, гэтыя сегменты гэтага платформінгу. Мы ўжо 2 прайшлі, засталіся яшчэ, не 4, 5. Калі так можна падлічыць. Цікаво, што мне яшчэ зрабілі музыку, якая не раздражняе, таму што я ўжо чую 5 гадзіны, і гэта трэба яшчэ разумець у гукавым гэтым геймдызайне, што якую музыку патрэбна яшчэ ўключаць. Я не ведаю, як вам. О, я думаю, что я натиснул.
Не люблю гэтае месца, якое было. Не люблю і гэтае таксама месца. Я ўвогуле не люблю. Хто гэта все придумаў, і чаму мне гэта ўсё трапілася. Хто паставіў там гэтую пілу? Не ведаю, може таксама хтось платформінг займається якимись справами. Я веду, что есть Олофи на YouTube, где там нормально что просто анимационная картинка и приемная музыка. Тут картинка есть, но музыка так само она заўсёды паўторваецца.
Так, не забываемся ликоваться на всякий выпадок. Ну, самая складаная частка оставать. Не самая складаная частка. Самая складаная частка может быть уже гэта перамагчы тых двух, хто стаіць унізе. Ну, тут таксама. Таксама якийсь жах. Нават не калі я пойду ўніз, нават ці будзе ў мяне дастаткова здароўя, ці не. Не зачепился. Не зачепился, не подчепился. Ну, не заўсёды ты ў гэты таймінг пападзеш. Канешне, можа тут ёсць сапраўдны таймінг, які і заўсёды патрапіш, але я так яго не зразумеў. Не тое, што я яго не зразумеў, а тое, што тут ўсё пастаўлена на тое, што ты нават можаш з дапамогай дэшу і другога прыжку кантраляваць гэты таймінг у якой-то ступені. І ў гэтым уся складанасць. Ну, що самае складанае гэта там апошняя частка.
чтобы это все совпало и твоя нервовая система яшчэ гэта все вытрымала. Мы уже 2 раза здолелі за сённяшні стрым гэта зрабіць. Цікава, ці атрымаецца у нас 3-й раз. Так, и 8 мы тут. Ну что вы тут робите? Так, вы меня зараз забьете, так, утка? О! 1. Так, ну одного, здаецца, нават калі усе чары выкарыстоўваць, можа быць хутенька слэш пайсці. Ой, можа не ў слэш, можа больш бяспечна гэта ніжні удар рабіць, тады можна іх забіць, калі не... Ну, нават можа, калі ты аднаго заб'еш, і у тебя яшчэ застанецца здароўе, тады вельмі проста будзе дабіцца перамогі, мне здаецца, так. Но добра. Амаль што. Мы ведаем напроста, што гэты апошні бой не такі моцны, і гэта мяне падбадзёрвае зараз.
Пачынаем гэты шлях болю спачатку. Як гэта атрымаецца, то можна гэта ўсё у жыццёвыя дасягненні дадаваць. Але не ведаю, наколькі гэта каштоўна. Ну, каштоўна у сэнсе у сусвеце гульнявых гэтых дасягненняў, мне здаецца. Але калісьці ты казаў, што ты там прайшоў, мне здаецца, Мар'ю, ці што гэтак далей. Гэта таксама было дасягненнем. Так, першая прайшлі, другую, трэцюю, чвёртую, пятую засталось. Другая, так. Другая самая, мне здаецца, нескладаная. Так, другую прайшлі нават з першага. З першай спробы, так? Ну, гэта я не лічу за гэтае дасягненне, так. Другую прайшлі, трэцяя пайшла трэця. Трэцяя, мне здаецца, самая такая непрыемная. Ну, не самая непрыемная, але самая складаная.
Ау. Задёбли. Самае складанае гэта залезці вось уверх. Потым можна было б адпачываць. Я думаю пра бойку з тымі двумя на апошнім этапе, а можа гэта не апошні этап нават. Можа нават калі будзе шанец, тады усе чары на якогось аднаго ж ворага дадаць. Так, пройшли третий этап. Осталось 4 и 5. И бойка. Здесь простее уже проходить, коли ты уже ведаешь, який шлях тут набудовлений, і ти вже психологічно розумієш, якої длини він, що він себе уявляє, тому що коли перший раз так це робиш, ти тебе ще психологічно моцно б'є, а кольки там ще тебе покутувати і терпіти, так? Так, не забываемся, что треба лікуватися на всякий випадок, щоб нас знову у початок не штурхнуло. Ну, уже, початок уже не такий страшний навіть. Потому что у нас уже третий, четвертый раз кинуло туди.
Відпочиваємо. Вельми низько. Поехали. Не хочем пущать в этой маленький закуток. Наколькі ми ведаем по платформингу, на початку відбувається деградація, а потім атрымліваецца тое, што нам патрэбна. Так, ужо амаль 2,5 часу, а ўжо на вуліцы цямно, тому што, мне здаецца, у Польшы перавялі час. Не ведаю, навошта они гэта робяць. Но на вуліцы цёмна. Ужо так. І гэта у нас апошняя 5-я частка і потым бойка. Самая складаная частка, мне здаецца. Скала Кремень. Ну так уже палец уже болит. Угу. И бег за меня. Бег.
Пайшла деградацыя. Пайшоў рэгрэс. Да, ты добра заўважыў. Я прыбраў гэты артефакт, які лікуе нас на 2 гадзінкі, але ўзяў узмацненне на чары, таму што там пасля вось гэтага гэтай платформінгу, да, гэтага паркуру, далей ідуць ворагі, якія стаяць, і яны даволі моцна б'юць. І ў мяне ёсць план, каб хутка выкарыстоўваць, можа быць, чары, якія ўсё ёсць у мяне будуць на пачатак, каб іх трохі збіць, але хаця б аднаго збіць. І да, і такім чынам у нас другі набор гэтых амулетаў зараз. Пакуль самае складанае гэта дайсці да таго моманту. Ну, той, хто ствараў гэта ўсё, хто тэставаў, гэта якісь псіхічныя, мне здаецца, рабілі. Мне здаецца, они нават калі тэставалі, яны такія, ну, буду тэставаць пакрокава, не бралі якуюсь там, ну, перамяшчалі, мне здаецца, перса, ось, на якія сегменты разбілі. Ну, так, гэта магчыма працягваць. І так далей. Так, чамусьці у меня стрэл уже не адбываецца не ўніз, а ўбок. Вот уже не трапляю.
Врешті контент пайшов. Ну. Танки Кадалус 8. Контент уже ідзе не 1 гадзіну ўжо. Яшчэ будзе ісці не 1 гадзіну. Не хвалюйся. Паркур, мне здається, подобається гуляти, а не глядіти. Але я не ведаю. Я не люблю платформы, хлеба мне не кормите, дайте по платформе, ну клево, что есть такие гульцы. Мне здається, треба на запись так само робити. Буде у сегменте у нас бояр такий великий. Бояр мне не подобається, я не люблю такое. Не, я люблю, вот Силксонгу мне сподобался, потому что он там, мне кажется, не занадто такие ускладненные, а тут ось уже не подобається тебе, коли он не отрымливается, коли у тебя все отрымливается, да, конечно, тебе здається, що подобається. Може, коли я здолю це пройти, мені о, кайфи. Прикольно так по описаннях батьків виглядає їх шлях до школи. Десь я бачу жартики. Это жартик, накол, что батьки так познайомились, что там на гэты конт. Мой батько ходил за некалькі кілометрів вище вёску, але наўрад ці там трэба было паркурыць. У Силксонгу мне таксама падалося, што легчэй падобныя рэчы былі, так. Калі у Силксонгу ты, мне здаецца, ведаў, калі тебе што націскаць, ідзе.
то тут нават пайшло, ну, гэта ж было раней, а мы яшчэ кажуць балансуй паміж прыжком і дэшам яшчэ, і такім чынам ты яшчэ павінен час гэты кантраляваць, то есть ты так кантралюеш час і таймінгі таксама, каб яны прайшлі. То есть тут занадта складаней зроблена. Ну вось зараз. От я павінен быў ці яшчэ час пачакаць і як-то ў паветры рабіць маленькі скок ці вялікі. Мне сёння патрапілася яшчэ дзесьці ці у тиктоку, ці у твіттеры, дзе была таксама зарысоўка о тым, што прыходзіш з працы і сядзіш і гуляеш ці Silksong, ці Hollow Knight, і ты так адпачываеш. І жонка цябе выпытвае, навошта себе пакутваеш, там такі файная анімацыя была зроблена. Мне здесь Silksong вельмі дапамагала магчымасць павольна спускацца на сукенцы. А тут жорсткая гэта анімацыя на прыжок, тому што у перса таксама яшчэ хуткасць вельмі змяняецца, яна вельмі кароткая па часе. Калі на некалькі мілісекунд ты спыніўся, тады і ўсё, камон. Ну что вы тут? Плохо, дрэнна, что... там яшчэ і сцены гэтыя. Ну як так-то? О, чорт. Ну что, калі гэта канец, то я задаволены. Калі нет, тады... Жапень дупа. Ой, нават тут гэтыя анімацыя шагу зроблена. Так а ты хто? Гэта я? Віншую вас усіх. Мы гэта зрабілі, у нас засталася одна адзінка. Прыйшоў дзень не дарма, калі, канешне, зараз не будзе гэтай як тут свіч, так? Не адбудзецца так глядзець. Это что, будучыня ці... Так, яны сышлі кудысьці. Яны сышлі з каралём. Кароль-то помер, да мы то ведаем. Ну что, зноў заново все прыходзіць? Так а што, мне нічога не далі, ці ўсё? Ці гэта было напросто, калі было DLC, каб глядзець, ну, калі хто не шмат пакутваў, такім чынам дадаць яшчэ смак гэтых пакутваў. Ну, мне нічога не далі, мне наўпрост паказалі гэтую кат-сцэну, а ці магу я зараз яшчэ раз туды прайсці? А, і всё, забаронена, хопіць бадзяцца, ты змог, ты маладзец, ты... Ну добра, што гэта так зрабілі, но гэта просто дадатковы контент. А, ну вось, я таксама падлічыў, калі я зразумеў дакладна, што гэта дадатковы контент, тады, ну, дадатковы контент паглядзелі, трохі атрымалі эндорфінаў з гэтага. Такім чынам, калі мы выйдзем, мне здаецца, з гэтага пакойчыку, з гэтай лакацыі, тады ўжо павінна быць зачынена, так? Не зачынена? А чаму не зачынена тады? Я не разумею.
Ці зараз напрост яшчэ раз да караля прайсці, ці не трэба гэтага рабіць. Меня вот просто гэты, вось то, што не зачынены гэты шлях турбуюць. Напэўна, не ўсё зрабіў яшчэ, так? А он зачыняецца? А што ён тады не зрабіў? Тады пашліце глядзець зноў. Што ён не зрабіў? Можа бы, калі я быў на вяршыні з каралём, трэба было бы яшчэ што зрабіць. А можа штосьці адчынілася, я не бачу тут. Так, тут зачынена у нас. Там таксама зачынена. Ну, пойдем яшчэ раз паглядзім праз гэты шлях. Можа там штосьці змянілася, ці я штосьці все ж таки не зрабіў. Но я спадзяваюся, што там гэта не зроблена, ну, гэта лягчэй за шлях болей. Дакладна павінен быць, калі я памятаю добра. Зараз тады залезем. А можа не залезем. Паглядзім сёння, каб яно зачынілася цалкам. Так, а чаму? Так у меня уже нават не атрымліваецца праходить гэтых лапчукоў. Ой. Ой. А я не ведаю, я, можа, вялікі цвік браў тады. Тады гэта было прасцей. Ой, як там? Просьце прабегчы. Окей. Так, вось мы тут. Я уже не памятаю, что там было. Тут была гэтая піларама. Так, это я памятаю. Это я памятаю. Это я уже не памятаю. Тут нам можна гэты шлях, мне здаецца, хутчэй прайсці. Так, тут можа тут штосьці, не? Не, ну там загагуліна была. Была гэта загагуліна. Я не памятаю, што як тут. Мне здавалася, што я праз...
Можа у меня тады цвік быў вялікі, а можа... Там унізе нельга прайсці. Ай, зацепіўся. І можна было вярнуць, мне здаецца, там гэты амулет на 2 адзінкі, таму што вельмі хуткае здароўе это. Бавіцца так. Галоўнае не памерць цвіка, а як ты ім карыстаешся. Ну да, дакладна. Так, можна бы залезть з дапамогай нават маленькага цвіка. Гэта ўсё... Як мы распавядалі тут. Здаецца, мы зараз спусцімся. Так, ну я зайшоў. Но я памятаю, што там гамон зараз будзе. Памятаю... А, я памятаю, наколькі гамон. Мне вось гэта яшчэ не падабаецца ўвогуле. Калі яны так хутка рухаюцца. Ну все. Заберем потым на 2 адзінкі амулет, таму што таксама бадзяцца вельмі доўга не хочацца тут. Ну ось так. По нашій бомж, вітанкі Афанасій. Так, я правильно розумію, що ти пройшов Silksong, не гуляючи до гэтага у першую частку, і тому зараз у першу гуляєш. Так. Гэта ты все правильно зрозумів. Ось. Мне сподобався Silksong, но мне не сподобався Hollow Knight покуль що. Ну і там ми пройшли Silksong, здається, на 98%, там 2% ще можна ще щось типу бадяться пройти, і ми не гуляли остальную душу, бо ми ще не навіть такі зовсім відбиті на гэта всі речі. Так, а мені потрібно, а ось тут скамеечка змінити. У нас реверс адбыўся, гэта геймінг реверс праходжання. Так, чары нам не трэба, пакуль я не ведаю, як іх прымяняць на 4 адзінкі, так? Складаную першую частку пасля другой гуляць, калі другая усім пунктам лепей, трэба было наадварот. Да я ўвогуле не хацеў гуляць у Silksong, у Hollow Knight спачатку. Я просто паглядзеў, што людзі захаплянне ім спадабалася. Я такі думаю, ну, пагляджу, што это за гульня. Нават
што гэта выйшла такое. Ну і потым мне зацягнула. Вось, і все гэта такім чынам адбылося, но я не кажу, што ў Silksong, як-то тут. Конечно, у Silksong ёсць паляпшэнні па механікам, дзесьці гэта болей там каб атрымаць задавальненне ад гульні зроблена было. Таму што там ёсць якісь гульнявыя гэтыя моманты, што ў Hollow Knight гэта здесь незручна зроблена, але ж Hollow Knight таксама, мне здаецца, прыемна гуляць, і пасля другой часткі, нават глядзіш, што шмат чаго параўноўваць, і шмат чаго яны проста перарабілі для Silksong, тыя ж механікі, тое ж, вельмі падобна. Я пакуль сам на другім акце, мне вельмі падабаецца. Як задройшу тебе, Афанасій, з гэтым, зайздрошу. Гульня увогуле, мне здаецца, клёвая, больш бы такіх гульняў зроблена, якасны паралакс, якасны гук, музыка на ўзроўні. Здаецца, ты вандруеш, у цябе шмат всякіх прыгодаў адбываецца, і ты атрымліваеш гэты смачны, спакусны задавальненне на гэты весь сусвет. Я ўжо чакаю, калі будзе трэцяя частка, ці нешта падобнае яшчэ выйдзе. Мне ўвогуле не падабаюцца такія платформы, а вось такія платформы мне падабаюцца, калі зроблена. Я, напрыклад, думаю, што босы ў першай частцы значна лепшыя. Можа быць. Гэта пытанне, што да якіх босаў мы зараз кажам. Якія у снах, мне здаецца, калі ў снах, то, здаецца, яны занадта лепшыя і складаныя. То есть, ты цяжка, не з першай спробы ты маеш іх перамагчы, але мне здаецца, пасля другой часткі, калі граць першую і праходзіць толькі босаў, якія не ў сне, тады занадта там не мае моцнага чэлленджа, і гэта таксама прыемна. Але на той момент, калі б гуляў Hollow Knight у першую, пачынаў Hollow Knight з першай часткі гуляць, тады, канешне, там было б складаней, цябе навучалі нават як рухацца, як тут працуе, а для гэтага патрэбен час. Ось у меня такія меркаванні на гэты конт. У Silksong тыя ворагі, якія былі, мне здаецца, тут не трэба спойлерыць зараз, калі хтосьці чуе, но там ёсць таксама складаныя ворагі, якія трымаюць час, і там ёсць цікавасць, што калі ў цябе ёсць добрыя прылады, і ты можаш нават, і таксама збіраць білд, цябе прасцей у якіхось бойках прайсці будзе. Так, а што ў нас Чаму у нас так не шмат душы? Ай! Вось мне не хапіла чэлленджа сярод босаў у Silksong, нават выбара не вам, па сутнасці, толькі 2 складаныя босы. Да? Мне здаецца, у тебя просто скилл вялікі для гульні. Та ёлкі для гэтага. Я страціў такім чынам. Не? Это трэба было націскаць і стрымаць, а я тут щось адвлёкся, і воно просто у пустыню гэты. Так, сюды мы прыйшлі.
Два складаныя босы. Два складаныя босы. Ну, так само не буду агучваць, якія, каб так само не спойлерыць. Але цікава, якія гэтыя два складаныя босы. Хаця, можа, гэта не спойлер моцны. Было б даведацца цікава, когда на твоє меркаванне, якія былі два. Ну, а ў першым Hollow Knight я шмат пакутваў. Ну, ось, можа, таму, што скілу не было, таму, што ты толькі, можа, даследаваў гэты сусвет, але я не ведаю. Усе мы прыйшлі, мне здаецца, ў гэту гульню праз тое, што ёсць моменты, дзе правабіць час, і потым насалоджвацца тым, што ты прайшоў складаныя якісь часткі. І у ты же в самом часе тебе цікаво даследаваць сусвет, знаходзіць, чытаць гісторыю і знаходзіць штосьці. Рол з улікам міньёнам складаны. Самы апошні адзін з предапошніх, дзе падалося складанымі і цікавымі. А я нават не ведаю, там хто апошні, не предапошні, таму што там же ж ёсць таксама гэты варыянт, як ты трэба... ну апошні я зразумеў, які апошні. Добре, так. Вот Грол, раз уже я команд написал, мне здаецца, одним з самых складаных, тому что до яго бегчы, пакуль ты гэта ўсё зробіш, пакуль ты там свой скилл гэты падымеш, мне шмат часу. Толькі ранбэк, ну вось ранбэк, это так называется. Складаны так, ён арэна перад ім не вельмі складаная. Арэна перад ім не, а вось, ну, калі ты ўжо арэну здольваеш прайсці, а вот тады потом там ёсць невялічкі такія разуменні, як, ну, увогуле тебе патрэбна гэта прахадзіць. Я таксама не буду спойлерыць з гэтым. Но для мяне таксама Грол, гэта таксама на адзін, можа, у тройцы ці ну, тут тройцы, наверное, уваходзіць. Это апошні складаны, так. Ну і ўсё, здаецца. Здаецца, нават фанасік сышоў, каб не слухаць наши гэтыя спойлеры па гульні ў Silksong. Можа, хтосьці яшчэ будзе гуляць. Так, а куды нам трэба? А, тут дзірка. Як яшчэ далёка трэба лезці, я ўжо не памятаю. Можа, дзесьці яшчэ трэба сваліціся. Так, ты ляжыш? Ты ляжыш. Ты таксама. Так, вось гэты. Я это не тут. А не, тут даюць нам толку яшчэ. Не, ну гэта пакоі караля, но я здаецца, што мы тут не дарабілі. Ці дарабілі мы ўсё это. Я памятаю, што мы забралі гэтую кавалачак. Я не ведаю, што гэта. Белы абломак, фрагмент белага амулету, якога нельга надзець. Где-то другі яшчэ кавалачак ёсць. І ў гэтай лакацыі ён ці не. Я не ведаю, тут, наверное, трэба падказкі ўжо якісь рабіць, ці глядзець
чаму ж ўсё ж таки не зачынена гэтае месца. Ці можа там, дзе вот мы пролеталі, можа трэба яшчэ не пролетаць, а кудысьці ісці додаткова. Тут сесці на трон трэба? А як тут? Сюды сесці? Ці можа тут трэба сесці, калі штосьці яшчэ ты ўжо прыйшоў, можа з другім кавалачкам маскі, тады калі яна там вось самулетам гэта, можа трэба знайсці другі, і ён нават можа не ў белым палацы. Ну пакуль няма гэтай, мне здаецца, ці я не бачу, каб можна было сесці. Мне здавалася, там можна ўзаемадзейнічаць. Ну, вось тут быў гэты кароль, і ён вось тады з самага першага ён паваліўся і аддаў гэты белы кавалачак. А больш я не ведаю тут. Можа, калі ты кажаш, што тут трэба сесці, тады вось калі ў цябе будзе поўны амулет, можа толькі тады можна сесці. Я не ведаю. Можа, тады і мае сэнс потым прыйсці сюда яшчэ раз. Можа выкарыстоўваць яшчэ цвік. Ну тады ўсё. Ну добра, тады ўсё. Тады будзем шукаць другі кавалачак, і як ты разумееш, што калі будзе другі кавалачак, тады мы зможам сесці сюды. Белы палац. Калі ім не зачынена. Так, ты гэта ліфт. Ну добра, дзякуй, што распавёў тады будзем ведаць. Напрост я не разумеў, чаму не зачынена. І калі трэба было ж яшчэ тут штосьці бадзяцца зрабіць, тады зразумела так, зразумела, што трэба шукаць гэты яшчэ кавалачак тады. Будзем тады шукаць яго. Мне пакуль не патрапіўся гэты амулет. Так. А ці можам мы тут хутка сысці? О, тут яшчэ штосьці. Чаму тут пікі тычоныя? О! Бачу, штосьці ёсць. І танкі, ты ўжо танкі, Міхась, як маешся, так. Ты ўжо на шляху болі, колькі ты гадзін нагуляў, так. Ну гэта шлях болі мы толькі, ось, не ведаю, з гадзіну, можа з паўгадзіны, я ўжо не памятаю. У нас шлях болі гэты мы прайшлі, гэты контент дадатковы атрымалася. Колькі трымала часу, мне здаецца, я гуляў на выходных. Там шмат бадзяўся, вось, а сёння таксама. Ну, мне здаецца, увогуле гэта будзе амаль на 15 гадзін толькі на шлях болі. Мы патрацілі, а так па гульне, мне здаецца, 10 гадзін ужо 70, здаецца. Вось, зараз гэта дадатковы, другую канцоўку спробуем знайсці. Кармеліта складаны босс. Кармеліта, здаецца так, она складаная, но там таксама мне залежыць ад прылад. Мне шмат часу таксама затрымала кармеліта, але ж там трэба трываць, мне здаецца. Вот я з трываласцю там змагаўся. 70 гадзін, дзе столькі часу знайсці. Ну вот я пакуль кажу, што у меня тут час ёсць, я пока ў доўгім отпуску знаходжусь. Калі будзе праца, тады і часу не будзе, я не ведаю. Тады, можа, мне мае бы сэнс
у гэта ўсё гуляць, таму што гэта ну, шмат гадзін трэба на гэта ўсё пакласці. Яна вось адзін з двух складаных, але апошні мне больш спадабаўся. А вось Джока нават зразумеў які босс складаны у Кадалуса. Ну, у кожнага свой складаны босс атрымаўся у гульні. Міхайсон зараз, калі ведаеце, так гуляе таксама ў Silksong. Пэўна, што тоже там шмат чаго цікавага. Так, а што, можа тут таксама кавалачак знойдзем гэты другі? Или што тут па... Ці ўвогуле там нельга? А, там можа другого боку. Разумела. Так, конечно, не простей, может быть. Ну, тут что-то, наверное, сховали от нас, все ж таки. О, там штосьці ёсць. А калі ты, мне здаецца, працуеш ці вучишся, мне здаецца, увогуле там часта гульні, а на такія гульні ты не знойдзеш ніколі. Ну, знойдзеш, але ты будзеш гэтым насалоджвацца на выходных, мне здаецца, гуляць пасля працы. Так, а мне не зрозуміло, як там треба спиніться. Ой, а што гэта? Не кажыце мне, што тут яшчэ штосьці такое дрэнна пакутлівае. А, можна тады, можа, проста з правага боку, калі ляцець, то не трэба вось гэта рабіць дальше. Але не ўпэўнены. Ой, только не бойку. Што ў нас тут? Пустэча. Твоя сіла супрацьлеглая, але твой і патэнцыял вечнага жыцця, моц, якая запярэчыць часу. Пустэча, ты будзеш забрытана. Якая пустэча? Пару гадзін на дзень увечар. Ну, вось, і лічым. 100 гадзін. Вось, быў Silksong без акту 3. По 2 гадзіны. Это колькі? 50 дзён, так? 50 дзён. Калі кожны дзень гэта рабіць, талі гэта полторы, больш за... Ну, полторы месяца, больш там за полторы месяца. Гэтым насалоджвацца можна. Есть яшчэ выходны. Ну так, там выходны яшчэ, гэта не 2, можа не 2 гадзіны, можа болей. Но, але ж, ну месяц тады, так? Ну гэта хто пра аматараў гульні кажа. Ну і гэта толькі другі акт, яшчэ дадайце там. Так я баюся ісці, я не хочу. Не хочу ісці, хочу уже до хаты, хочу уже пабадзяцца, можа, па Hollow Nest. І можа я ўжо не сёння буду гэта рабіць, буду, можа, адпачываць. Так, што тут за куток? Што? А, гэта дадатковая такая штука, я думал, што тут штосьці ёсць. А, все зразумела. Нас вярнулі. А што тут? А, тут все вылез, бачыце?
служы. Хтосьці вылез, хтосьці кагосьці мы яшчэ нават не пабачылі. Так, 2 месяцы, ну 2 месяцы дакладна. Так, я уже обрадовался, что может тут другі кавалачак мы знойдзем. Ну, і я таксама наадварот абрадаваўся, што тут няма гэтага кавалачка, тому што маглі яшчэ за другім кавалачкам яшчэ платформінг зрабіць. Дык а нам у які бок ісці? Адваротны? Ці гэта яны нас таксама... А, ну гэта адваротны бок. Як можна было хуценька вылезці? Ці загінуць трэба? А, ну мы потом робім закуток, так? А можна я тут проляцець? А, ну ось там бачно адразу. Можна нават і проляцець. З другого боку ёсць штосьці яшчэ? Ведь что не. Я уже не памятаю. А, что? Я нават уже не памятаю, як мы отсюда вылезли. Нават сапраўды. Той же обратной дорогой ці мы шли, ці не? Ці можна хутенько памярэць, нас вярнуць. Ты там уже был. Так, я уже памятаю, что мы тут кругаля уже сходили до короля, здаецца, и таким чынам. Мне здаецца, я напрост памёр з такі адвярнуцца, і мне на лаўцы я тады апынуўся, а лаўца на блізка да выхаду. Мы можем нават, наверное, здаецца, тады так прайсці. Просто баюся, што будзе... Може яшчэ якийсь контент мы не паглядзелі? Навошта? Навошта? Не зразумела, навошта они тут зрабілі гэтыя? Так, цікава, не цікава. Так, а калі з гэтай прайсці ўжо ўправы? Ну, там все забаронено. Добре, тады што, мы так спускаемся наўпрост. Здаецца, што так. Там унізе нічога няма. Толькі смерць. Так. Незразумела яшчэ, во што будзем гуляць, калі гэта ўсё скончыцца, гэтай нашай прыгоды. Ну, гэта калі скончыцца, то і пагаворым пра гэта, так. Еще цікаво, что тут зрабілі два шляхи ўверх. Я нават не разумею, чаму. Калі мы там змаглі залезці. Вось таким чынам. Яны кажуць, што ты павінен быў ісці вось праз гэтыя. Ці там штось схаванае ёсць яшчэ.
Nine Souls падобна до Hollow Knight, але меншая па памеры і з сваімі механікамі. О, дзякую за рэкамендацыён. Я пагляджу абавязкова. Але не ведаю, можа, каб трохі нервовую сістэму захаваць, можа быць нават і не пакуль зрабіць перапынак з гэтым. Так, цікава, што там? Ау. А не, напрост там нічога няма. Ну я не зразумею, чаму тут зрабілі тады не даставалі, што можна і з другім гэтым прыжком прайсці. Ну ось вот так, калі ісці. Ау. Ау. Што можна было хутка гэта зрабіць. Пералік, а тусь, вось. Так, а можна я там прайду ўжо да лаўцы? Просто не бачу, так. Але я не разумею тады, як тут праз низ. Мне просто цікава, што гэта. А, ты зробіш дэш і падымаешся. Не зразумела, навошта мы тут так зрабілі. То бишь есть два шляхи. Пакутлівый і менее пакутлівый. Так, а можно я тут все ж таки... Ці нельга. Мне просто не бачно, калі гэта піла і яна тут бадзяецца. Ой, выходзім туды, выходзім. Дыхаць паветрам, і мне здаецца, на сёння мы туды скончым. Так, а куды тут? Можа не скончым, можа яшчэ трохі паглядзець. Зараз трэба спачатку выбрацца адсюда якісь там чынам. Трэба біць. А, ну вось, там што? Рэверс быўся. Так, ну вось, мы выйшлі ў пачатак. Выйшлі ў пачатак. У кукурузіну, так, куды далей? Ось, выйсці. Ще «Принц Персії» мне падабаўся. І яна дакладна не такая складаная. Я калісьці «Принц Персії» на мабілкі гуляў, а так то... Здаецца, зараз «Принц Персії» гэта якісь трипл-эйшны, так, мне здаецца, гульня. Каму яна належыць? Невядома. Ну, ўсё роўна тады ён тут падзяецца. Тады мы вяртаемся сюды, калі у нас будзе другі кавалачак гэты. Я толькі спадзяюся, што ён не ў белым палацы зараз. Тады прыйдзецца, будзем бадзяцца па Халаўнесу далей. Далей бадзяцца, а ёсць тут лаўца. Здаецца, ёсць, каб я сабе сабраў зноў свае ўсе гэтыя прылады, што я трымаю. І Ubisoft і Metroidvania таксама зрабілі. Ну, вось накідаў нам тут, каб мы паглядзелі, калі у нас будзе час, а можа у нас час наадварот ужо не будзе
Тому що я планую, мені потрібно буде на працю у листопаді, мені здається, виходить. Може, у мене тоді часу вже не буде так шмат глядець. Може, вернемося до якихось невеличких гульняў, ці поглядім, може, щось таке будемо вабити. Так, а что еще? И... Ой, так на шмат только одинок у меня. 6 еще было, не? На одну. На один каменчик. Пах може бути. Добре, тады пакуль з гэтай лакацыі я не ведаю, тут мы мало прабадзяліся ў гэтую частку, паглядзелі на Белы палац. Паглядзелі на Белы палац. Можна прайсці, удакладніцца, што там з левым закутку мы нікуды не можам прайсці. Пойдзем, прабяжымся. З гэтай лакацыі трохі завяршыць. Завершыць гэтыя нашы прыгоды. Один кавалачак мы атрымалі, будзем шукаць другі. Там у нас нічога няма. Старадаўняя ўпадзіна. Я нават не памятаю, што тут толькі лабірынт, а ўнізе, ну гэта шлях наверх, так? А нам патрэбна ў левы бок. Лавочки присели, почили. Тут что у нас? Тут на закуточек был. У закуточку гэтым. Ой, я вас памятаю, што вы былі у вас сваяк генерыў. Яшчэ трэба заўважыць, што у нас яшчэ вельмі шмат прыладаў мы не знайшлі, мне здаецца, амулетаў. Амаль там 11 штук яшчэ. Цікава. Где мы зможем их знайсці, ці зможем мы их знайсці, так. Тут был наш зеленый сябра, я памятаю. Просто, мне здаецца, ідзем по локациях яшчэ раз. І закуткі глядзім, што мы там нічога не пропустили, але мне здаецца, што мы шмат чаго пропустили ўжо. Так, что это за закуток? Это каб зрабіць кругаля. Так, там погрукаліся, ніхто не адчыняе. Падобны вораг быў самым першым, мне здаецца. Але гэта звычайны, так, тут звычайныя істоты, якія тут жывуць, бадзяюцца так. Пакуль падазронага нічога не бачу. Тут, там унізе што. Я не зразумеў, не з таго боку прыйшоў штосьці, што ли, дзесьці.
Моё. Йоу-йоу, як що, Ouch Potato, вітанки, як маєшся, як твої справи? Ми тут маємося своїми гэтымі звычайнымі стілксонагамі, ой, холоднайтамі. Сёння у нас быў шлях болю. Я нават і не быў упэўнены, што мы здолеем яго прайсці, але у нас атрымалася яго прайсці. Ёсць будзе запіс, мне здаецца, на ютубе, калі цікава паглядзець. Летам адны пакуты, не вельмі цікавы контент, шмат разважанняў но добра, што дзень прайшоў не дарма для мяне. І мы даведаваліся, што там усё ж такі, дадаткова гэты контент паглядзелі, што нам яшчэ патрэбна знайсці мы яшчэ кавалачак другую частку амулету, каб зноў пайсці да гэтага палацу. І вось мы зараз бадзяемся па іншым, будзем бадзяцца па лакацыям, глядзець, што мы ўсё ж такі не даглядзелі, не убачылі. Як твои справы, што, як што цікавага, ці другія там стрымеры штосьці цікавага распавядаюць на стрымах, як увогуле. Заўсёды рады пачуць, пагутарць. Тут быў вось сваяк гэты. Таксама там складана для мяне было. Добра, што ён усё. Гэта сваячок. Прайдзем гэтую лакацыю і пойдзем далей тады блукаць. Мне здаецца, там было шмат яшчэ месцаў у другіх, там у садах каралевы ці дзесьці яшчэ. Я маю на ўвазе, што якісь-то месцы не сыгралі, пакуль у нас не было гэтага сапраўднага цвіка. Я ж магу распавесці, што ў пятніцу ці ў суботу мы гэтую сеіснасць збіралі, нам далі гэты цвік сапраўдны. Я сёння працаваў, толькі што Курыска расказвала пра прыбіральную ў школе, марыліся жахам. Добра, зараз час ужо такі вяртацца з працы, з вучобы. Прыбіральны ў школе. Што такое прыбіральны ў школе? Гэта пра чашы Хінову, там, можа, там, не ведаю, распавядалі. Звычайна пра беларускія школы гэтыя ж там жахі всякія адбываюцца. Наш час, коли там адбываліся жахі, тое, што хтосьці там якісь... У кого такі жахліві былі, да, мне здаецца, адно з жахлівых месцаў было, а зараз я не ведаю, як у школах. Не было ў мяне шансу схадзіць у беларускую школу якусь, паглядзець, што там зараз. У наш час былі чашу Кінова, і вельмі часта туды яшчэ там падлеткамі хлопцы кідалі якісь там брудзень з, мне здаецца, са сталовай, калі штосьці. І быў якісь-то выпадак, здаецца, бліжэй да Новага года, калі хлопцы закідвалі петарды у гэтыя прыбіральні, і там быў момант, калі ўсё гэта лайно было навокал усіх кабінак. Я бачыў вельмі смешны жарт на гэты конт, калі як-то міленіалы, і, здаецца, нашага ўзросту, калі вось гэта ўсё адбывалася, тады ж яшчэ у якіх нават школах не было гэтай перакладзіны, так, перагародкі паміж гэтымі месцамі, і там быў такі жарцік, што дзве дзяўчыны сядзяць такія, дай спісаць там мне нашытку там
па матэматыцы, ну, што былі вельмі адкрытыя гэтыя дзяўчыны ці людзі, так, да, што што як-то сралі вместе, так. У кого-то літажах так, ну, то все я чытаў. Ну, вось такі быў жартик. Так, а куды мы? Мы тут уже бадзяліся. Так, а ёсць у меня гэты... Мы вяртаемся туды. Ну, мне здаецца, што я не даглядзеў штосьці пакуль у лакацыі, як тут старадаўня ўпадзіна, так? Ці занадта моцна тут схавалі, ну тады ідзем туды далей. А тут прыляцець трэба. Ну, можна паспрабаваць нават, щоб не ісці, можна існасць выкарыстоўваць. У нас іх шмат. Яна мне казала, калі там, сколькі ты там яшчэ атрымаеш. Пра 2400, ці мне падалося. Вось тут мы бадзяліся дастаткова ці не. Блакітным в возеры. Я бы вот прайшоў бы, можа быць. Ось тут вот вялікая поласць. Ці ёсць што-небудзь, ці няма? Ну, прабач. Просветить свои обрады. А может до твоих и до твоей... до той мясціны съездить? Поглядеть. Зараз. Закрочим, так. Ты і сваіх б'еш, ты шукаеш другую палову. Як тебе распавесці? Так, я шукаю другую палову, але ж я думаю, што я пакуль ось думаю прайсці, ну ось прайсці па ўсім лакацыям, напрыклад, паглядзець зараз, ну пабадзяцца, да? Так. Ты мне можаш только сказаць так ці не, ці другая палова не ў старадаўню упадзіне, ці гэта так ці не? Ці з'яўляецца другая палова старадаўнай памяці? Если гэта не ў старадаўнай упадзіне, где-то у гэтых лакацыях, то добра, тады будзем бадзяцца яго шукаць. Не трэба, можа, больш з падказкі, вось. Но у мяне пасля пачатковай школы там толькі адна частка, якую ты знайшоў. А, старада, ну добра, дзякуй. Гэта я хацеў, бо гэта будзе вельмі шкада, калі час патрывае, именно то, што ты у вочы не знайшоў, ну то есть ты там бадзяўся, гэта там у той же самай лакацыі ты штосьці не даглядзеў. Калі гэта не так, то добра, будзем тады даследаваць, гэта цікавы час, каб вабіць. Ну, у меня после початковой школы на дворы за школой прибиральные были просто в бетонном кубе, поделенном частяно на ЖМ, 3 дырки в подлоге так и жили. Вот. Ну, это не занадто далеко от моего досвіду у тебе, але это жесть. Это жестяная жестянка. Это як... Тренінг на тое, як трапляць, так, у гульня, як трапляць у дзіркі гэтыя. Таму, мне здаецца, у меня школа была не так далёка, я таму і не какаў, і не пісаў, там, мне здаецца, не заходзіў. То есть у меня і так вялікі мачавы гэты пузыр, так, штосьці тут я знайшоў. Што мне можна было і... Ага.
Ну, я кажу, что великая полость. Таким чином, ну, можно было по number one есть number two. Я вот не памятаю, что из них что. Ну, помаленьку можно было сходить, а так по большому это жах якийсь. О, щось ми тут знайшли. Це 6 лаус. Мапа обновлена. Так, якийсь закуточок тут. Угу. Так, хто ти така, якою я тебе не бачив? Я ж пам'ятаю, що можна заўважыць, калі мы біліся вось з гэтым брудным рыцарам, што там ёсць 5 рыцаряў, мне здаецца. І вось адзін быў сваяк, там, мне здаецца, быў таксама намалёван, быў вось гэты, які брудны, быў той, які б'е малаточкам. І вось там было 2, якіх мы не пабачылі. Вось адна з іх, мне здаецца, вось гэта. А гэта шэрая плакальшыца, можа быць, з гэтых абаронцаў, якія там былі намалёваны. Так, ах, мой сябар, гэты свет, нясцерпны грэшны свет, для чаго прачынаюся ў ім, для чаго трываю. Ах, Лэмэр, не ведаю табе ўсе трагедыі, як мне каханкаў верных разлучылі, 2 светы, якім не спаткацца. І цяпер любоў моя мёртвая, так, а у нас яшчэ любоўны ключ ёсць. Моя мёртвая ў часе столькі, мёртвая так далёкая. І ці пахаваная, але сярод ненавісных ёю тыя, што нашаму звязу пярэчылі, што адмовілі прыняць чужачасць маю, чужачасць. Аж ці можа быць, на лоце маё, магу я прасіць і магу абяжарыць, Лэмэр, ці можаш, ці хочаш аднесці падарунак на магілу яе. Падарунак ёсць бы, можа, маленькі, але пераход ёсць доўгі, яна спачывае сярод свайго племені ў зарослым прытулку нашай каралевы. Ці магчыма такое зрабіць, ці пытае, можа быць немажлівае. Шалёны Лэмэр. Узяцца за такую задачу было б так дабрынёй, якую я амаль пазабыла. Гэта, ну вось, прыняць падарунак. Гэта як гэты быў. Субтонгу ці ёсць. Як калі нам трэба рэчы, з якога з адной часткі лакацыі ў другую несці. Рэдкую дабрынёй ты адорваеш, Лэмэр, то будзе апошняй просьбай маёй, пасля такога ніколі не абсцяжару нікога, не абсцяжару. Свяшчэнная кветка ёсць ахвяра, то ёсць рэдкая кволая расліна. Непаўторная, мусіш песціць яе, дзейнічаць, нібы тое ёсць тваё ўласнае сэрца. Калі цябе параніць у дарозе, пакуль ты яе несеш, альбо спрабуеш паехаць тым трасучым звярэмі-перавозчыкам, яно заўсёды знішчыцца. Магіла заўсёды знішчыцца, ты не зробіш яшчэ адну. Магіла ляжыць у сярэдзіне зарослага двара нашай каралевы, акружоная сваім племенем, яно не прывесціць твоё парушэнне межаў. Прывеціць. Шануйся, Лэмэр, надзею сваю складаю на цябе, як і свае гарачыя жаданні, каб тое маленькае суцяшэнне адбылося. Так, ну гэта дакладна гэты момант з тым, што як-то пасылку гэтую, так, нам трэба данесці. Гэта складанне, мне здаецца. Ну, я просто хочу сказаць тое, што, ну, механіку таксама яны просто дарабілі, зрабілі таксама з гэтымі. Ну, ўсё мы гэта бачылі. З другога наперага, либо з перага на другое. Так было зроблена. Так, а як тут? І куди? Мне распавялі на мапе, куди мне трэба несці? Ці яна так просто распавяла, што... Угу. Ці на кветкі напісана.
Кветка, кветка, кветка. Кветкі таму, калі тебе несуць шкоду, так ці не памятаю. Шэрая плакальшчыца з зямлё спадчыны. Она попросила тебе пакласці кветку на магілы богамола каханай у каралевскіх садах. Каралевскія сады нам трэба. Казуалілі. Так, нельга ехаць на звяры, трэба, каб ні разу не паранілі. Ні разу нават? Вы шо? Калі ні разу гэта не пра мяне. Я просто, калі ці будзе яна рэгенеравацца, калі нават параняць, што я магу гэты квест яшчэ раз зрабіць. Каралеўскія сады, так? І калі я зразумеў. Каралеўскія сады дзе? О, матка боска. Як нам тут трэба прайсці было б. Ой, там будзе дупа. Праз блакітнае возера. Вось тут, даволі бяспечна, мне здаецца. Пакуль праз блакітнае возера ідзем потым па кургану, па гэтаму забытай ростані. Якая тут зялёны шлях, мне здаецца, не вельмі складаная лакацыя. Нават пра медузы я маўчу. Можна праз зялёныя шляхі прайсці у сады каралевы. Можна новую ўзяць, добра, калі так. Тады крочым, зараз паглядзім, які будзе складаны шлях, ці можна было б сябе якісь прылады, мне здаецца, зрабіць, чтобы на нас не трапляла, не чапала. Можа, вось нашу банду павесіць якусь пра якую банду я кажу? Цвік можна нацепіць, не гэты цвік, вярнуць. А пра гэтых нашых маленькіх рыцараў, колькі ім патрэбна. Калі не атрымаць шкоды, вось гэта не патрэбна. З гэта возьмем. Компас нам патрэбен. Мы не будзем, мне здаецца, шмат гео гэта збіраць, у нас і так ужо яго шмат. Вось гэта не пайшло. Спрытнюга. Было б добра, канешне, яшчэ гэту рабіць рывок часцей, каб хуценька гэта зрабіць, можа, хуценька нам і не патрэбна. Вось так, можа, будзе з тым, качы буду набіраць гэты все, уже 4 гадзіна пайшла. Трэба ўжо будзе зачыняцца. Зараз паспрабуем зрабіць гэта, калі не атрымаецца з першай спробы, тады, наверное, скончым, калі трэба адпачыць будзе. Так, налево. Тут вон есть гэтыя мадамы. Так бейце яе. Так, дзякуй. Нам налево яшчэ. Тут выбуховыя гэтыя птушкі. Выбуховыя птушкі, тут нам ліфт ёсць. Кажуць, карыстайцеся. Телепорт таксама забаронены. Телепорты маеш на ўвазе гэты там пра існасці, так? Зараз мне просто я падумаў, што чаму б не выкарыстоўваць телепорт? Вы будете збіраць гэтых? Телепорт можна было на садах бы там адчыніць і потым праз телепорт прайсці. Мне здаецца, гэта ўсё прадусмотрена, каб
прадугледжана, так, прадусмотрена, прадугледжана. Шмат гэтых расізмаў з мяне прэ. Я спалюся, што калі я ўжо буду трыміць занадта доўга, з мяне проста расізмы гэтыя сойдуць. Думаю, шлях да якаснай беларускай мовы такі. Гэта было б занадта проста. Ну так, здаецца. Ну, гэта ж не гульня пра тое, хто умней, так? Таму распрацоўшчыкі гэта ўсё складана зрабілі. Тут я памятаю, што тут бадзяюцца гэты маленькі. Ой, тут нават гэты які выбухоўваюць. Вот на выбух такі не патрапіць бы. Ой, там яшчэ. У меня есть ахова, вось ахова тут лятаець. Можна было і вялікі цвік взяць. Ай-яй-яй. Вялікі цвік яшчэ ўзяць, можа таксама было б. Ну тут можна яшчэ ж выкарыстоўваць гэты чары. Я забыўся пра них. А як там нам далей? Як ты нам далей туды зайсці так, чтобы нам не далі... нам уве... там зачынена, Поэтому вверх трэба паўсці. Да? Здаецца, що так. Моя сапраўдная ахова. Так, а там можем пройсці там ці не? Я не памятаю. А чому ви не збираєте гэта? Ці ви збираєте, ці я не побачу? Можна було б... Ой, ці нават увогуле не бачу. Можна було б нават не браць гэтых маленькіх панцыраў, а ткачэй тут просто браць, щоб вони набывалі гэты душу і душой пуляць. І узмацніць можна было душу. Можна... Другая стратегія, якую мы працуем, калі гэта ўсё ж таки не здзейсніцца. Так, будзеш выбухоўваць? Так, гэта так выглядае інфекцыя тут. Жоўтымі плямамі. Ну все, заруйнавалася кветка. Не будем брать маленьких панцирей. А что вот трэба было телепорт класть? Так это надо было телепорт класть в эту локацию, как хутенько вернуться. Это было б по-умному, так? Ну ладно, тут я бачу, так само есть, зараз зробим. А мы зараз нават ось так зробимо. Ну, я же так недалеко, и можно отвлекать от инфекции. И он же и так недалеко. Недалеко ты имеешь в виду хутка перемещение тут, так? Ну, я маю на увазі, коли тебе ты не зможешь зробити это знову, тады хутенько праз існасці так шмат іх. А я можна вылікаваць гэтую інфекцію, я вот не ведаю, я пакуль бадзяўся там, глядзеў, ці ёсць там гэты істочнік заражэння, можа ён і ёсць, только тады пакуль я не зразумею, як патрапіць.
Здаецца, што можна. Здаецца, можна, ну, таму што я ж не чамусьці зрабілі же гэта заражэнне ўсё лакацыі. Наверное, мабыць, ёсць якось прылада, чтобы гэта прыбраць. Так, а мы ідзем сюды тады. Не ў гэтым закуточку. Так, зараз яшчэ раз зайдзем туды, а мы зразумелі, што было бы зручней, мне здаецца, узяць узмацненне чарамі, напрыклад. Цвік можна гэты прыбраць пакуль. І чарамі паляць, не? Пры атрыманні шкоды. Набываць душу на атрыманні, навошта гэта нам? Мы шкоду што не будзем атрымліваць. Штосьці яшчэ з гэтага? Я не ведаю. Дапамогло бы нам. Ну, калі, можа, з вами будуць чэсіць, можа, гэты пах зрабіць. Так, ну вось, з такім сетапам пойдем. Еще раз спробуем и затягиваю гульня и все туды. Может туды офлайн поляжу, коли гэта не будет завтра. Ну я зразумеў, так, ты мне еще раз дала этот квиток. Так, он у меня есть. Так, всем выйти из сумрака. Ну, без один стрел норм. Можно ж просто пробегчы, так? Вот что с ими нават усімі сутыкацца. Гэта не наша зараз задача. Блакітнае возера ляцім. Цікаво, якой часткі гэтай... А, там я памятаю, што было месца, дзе то ли могілки, ці што. Так само. Так, гэта бадзяецца гэты чэлік. Можа, гэта тое месца, куды трэба гэты квіточак. Ой, так вы яшчэ і забіваеце. Тут яшчэ трэба разумець, можа, дзесьці шлях-то не такі небяспечны. Ой-ой-ой. Менее бяспечны. Менее бяспека гэта бяспека. Зразумелі, так. Далей. Ну то все, уже просто голова уже не варить. Зараз ще пойдем. Там мы бачили, что птушки были, так? Беспечные. Где ты? Что, мне нема? Чему у меня нема?
Ой, ну все. Я пам'ятаю, що тут засада була, але ж я її не пройшов. Добре, тады, наверное, сёння скончым. Шмат чаго паглядзелі, шлях болі прайшлі, гэта выдатна, здаецца, навіна дадатковай часткай. Не ведаю, ці гэта самая складаная частка ў гэтай гульні ці не, але для мяне было складана, і гэта мы здолелі. Віншую ўсіх, хто нават гэта паглядзеў, хто быў, хто прысутнічаў. Мы такім чынам тады заўтра працягнем гэтыя ўсе прыгоды, і не ведаю, я, можа, пайду штосьці з'ем, і калі ў меня будуць сілы, я, можа, яшчэ офлайн пабадзяюся, каб, можа, кветку гэту данесці. Мне здаецца, тут не вельмі такі квест складаны, але ж і не моцна цікавы. Можа, дасць нам дадаткова яшчэ гэты кавалачак, што за будзе рэворд, паглядзім. Это будзе дакладна, можа, у запісу выкладана. А вам дзякуй, што былі, дзякуй, што глядзелі, дзякуй, што прыходзіце на беларускія стрымы. Падпісвайцеся, заходзьце ў Discord, можа, там штосьці можна таксама пагутарыць, штосьці распавесці і гэтак далей. Будзем далей развіваць канал гульнявы, пакуль ёсць час, пакуль ёсць магчымасць. Можа, у будучыні гэтай магчымасці нават і не будзе. А будзем жыць гэтым днём сапраўдным цяперашнім. І тады дзякую ўсім, дзякую Джокама, што быў, Кадалус, вельмі прыемна. Патэйта ж заглянуў, Міхай заглядаў, шмат хто заглядаў, ну, Фанасік нам заглядаў, і Гулец, спадар, які робіць пераклады і беларусізатары. Все, тады адпачывайце, всіх абдымаю і пабачымся яшчэ.